Лепшага гадаванца выберуць у Гомелі на выставе «Золотая кошка 2019». Яна пройдзе ў бліжэйшыя выхадныя ў ДК чыгуначнікаў. У ёй прымуць удзел дзесяткі кашэчых з Беларусі, краіны СНД і Еўропы. Гамельчане змогуць убачыць рэдкія экзатычныя пароды, прадстаўнікі якіх прымуць удзел у конкурсе прыгажосці. Скоціш-фолды, рэксы, мэйн-куны, бабтэйлы, танкіезы і нарвежскія лясныя кошкі будуць змагацца за тытул «Містер Кот» і «Місіс Котка». Гасцей мерапрыемства таксама чакае забаўляльная праграма.